Звон кафедральный кліча на аве. З тесных завулкаў злева і справа гуртам монашкі ў чорным адзенні цягнуцца, быццам сумныя цені. Тут і старыя, і маладыя. Аве Марыя. Я не звярнуў бы і ўвагі, можа, каб не пабачыў між іх прыгожай адной монашкі, якая мае не больш хіба, як 17 мае. Чорныя вочы, бровы густыя. Аве Марыя. Над поджалобнай вопраткай чорнай ты адгадаеш стан непакорны. Ножкі, якімі б на карнавалах і захапляла, і чаравала. Смуглыя рукі, грудзі тугія. Аве Марыя. Глядзіць набожна на крыж Пятровы, а я малюся на яе бровы. Няўжо, красуня, ты не шкадуеш, што хараство і жыццё марнуеш? Як танцавалі б ножкі такія. Аве Марыя. Цябе атрутаю апаілі, ружанцам рукі табе скруцілі. Смялей парві ты яго, не бойся! У полі недзе шуміць калоссе. О, як бы жалі рукі такія. Аве Марыя. А потым хутка прыйшло б каханне, страчала б з мілым свой золак ранні. А потым стала б ты гаспадыняй і калыхала б сваю дзяціну. О, як кармілі б грудзі такія. Аве Марыя. Не знаю, можа, моя молитва мне помогла б выйграць гэтую бітву. Але позвалі яе. Монашка пайшла за ўсімі, вздыхнуўшы цяжка пад зводы змрочныя і глухія.